шестмяротная ДтЗ на гродзшчане ў гэтым годзе пасля лабавога сутыкнення загінуў кіроўца ваза аварыя здарылася ля вёскі баяры гродзенскага раёна по папярэдняй інрмацыі вадзіцель ваза не справіўся з кіраваннем і зачапіў колам абочыну у выніку машыну выкінула на сустрэчную палау дзе яна суыккнулася лоб у лоб з мицубісі у аўто савецкага вытворца ехаў 20 аднагадовых хлопец яго сябра абодвані былі прышпылены рамнями бяспекі што адбілася на сур'ёзнасці атрыманых траўм. У выпадку кіроўцы вазам яны аказаліся нес сумяшчальнае жыццём. Мушыыш, які кіраваў японцам, быў прышпілены таму пасля аказання медыцынскай дапамогі яго адпусцілі дамоў. Нагадаем, гэта першая смяротная ДТЗ ў рэгіёне ў гэтым годзе.